Мне заўсёды казалось, што палякі нейкія іншыя, што палякі неяк інакш будуць падыходзіць да беларусаў. Я таксама думала, што мяне будуць неяк так прымаць па-іншаму, што будуць звяртаць увагу на то, што я беларуска, альбо што я не полька. Адзіная, напэўна, гісторыя, у мяне такая калега, і яна ўжо кабета сталага ўзросту. І яна вельмі такая рэлігійная, вельмі традыцыйная, і я бачу, калі вось там яна размаўляе з бухгалтэрыяй, размаўляла калісьці, там пара месяцаў як прыйшла, і калі яна даведалася, што ў мяне польскі муж, яна такая размаўляе, кажа: не, ну яна ж свая, яна наша, у нее польскі муж. І такая: а до гэтага я не была свая. Толькі мой польскі муж мне дае нейкі вось такі плюс дадатковы, які можна там кудысьці запісаць. Гэта, напэўна, адзіны такі прыпадак, калі я адчула, што, слухайце, ну гэта не окей так казаць.